Гэтая пустка ў раёне Варшавскай шашы ў хуткім часе ператворыцца ў новы жылы раён Паўднёвы захад 1. Вырастуць шматпавярхоўкі, а з імі ўся інфраструктура, неабходная для камфортнага пражывання. Але перш чым увесь гэты комплекс паўстане на ландшафце, яго павінны зацвердзіць дакументальна. Планы забудовы адразу 2 мікрараёнаў абмеркавалі на архітэктурна-горадабудаўнічым савеце. Если говорить вкратце про два этих жилых района, то мы стараемся дальше внедрять все современные подходы к проектированию этих жилых районов. Здесь уже рассматривается жилая застройка разной этажности. Это будет интересная в части архитектуры застройка. Это будут, опять же, кварталы. Это будут жилые районы с зелеными такими коридорами, бульварами, с велодорожками. Перад тым, як на афіцыйным узроўні прыняць канчатковае рашэнне па будучых забудовах, брэсцкі гарвыканкам вынес праект на грамадскае абмеркаванне. Свае прапановы, пагаджэнні мелі магчымасць унесці жыхары горада. І калі з планам па забудове пусткі ўздоўж Варшавкі пытанняў не ўзнікла, то зона Сяброўская, 4-й форт, запатрабавала абмеркавання. Впервые за то время, когда введена была процедура общественного обсуждения, мы обсуждаем предложения граждан, а подписалось более 500 человек по вопросу о том, что фактически не строить в новом районе детский садик. Для того, чтобы сохранить ту зелень, инвазивную зелень, чтобы людям перед подъездом не строили детский садик. Адстойваць свой пункт гледжання права кожнага. Таму у абмеркаванні з удзелам членаў горадабудаўнічага савета, праекціроўшчыкаў, прадстаўнікоў аддзела адукацыі, эколагаў удзельнічалі і жыхары мікрараёна Паўднёвы. 4-й форт полностью сохраняем и, значит, стараемся его реанимировать, сделать реконструкцию и сделать форт такой зоной рекреации. Но жители идут дальше, говорят, хотим, чтобы все было зеленое, оставьте всю зелень, которая есть. Захаваць зеленую зону, якую насяляюць чырвонакніжнікі і растуць хвоі, пасаджаныя яшчэ старэйшым пакаленнем гараджан. Менавіта гэтую пазіцыю і адстойвалі жыхары Паўднёвага. В рамках общественного обсуждения данного плана, которая закончилась 13 августа, нам была обещана встреча. Причем встреча не в кабинете, а у нас на нашей территории, чтобы мы показали всем, так сказать, заинтересованным лицам, то есть застройщику, власти, значит, саму территорию, чтобы они приняли решение на месте, стоит ли уничтожать столько зелени и действительно, так сказать, пускать под застройку территории, о которых мы, так сказать, обращались и в этих обращениях, так сказать, уже указывали. Мы услышали то, о чем было сказано, ну и, соответственно, будет принято решение. Дыялог галоўны ў падобных пытаннях. З некалькіх альтэрнатыўных варыянтаў з улікам прапаноў жыхароў прынялі рашэнне. Дзіцячы сад будзе перамешчаны, паменшыцца працягласць дома па Сяброўскай для таго, каб захаваць зялёны калідор ад Сяброўскай да 4-га форта. Далей праекты з улікам заўваг адправяцца на экспертызу.